Без дэмакратычнай Беларусі няма бяспечнай Еўропы. Папросту няма. Мы ўбачылі гэта ў лютым 22-го года. У сваёй краіне беларус ужо нават не можа быць беларусам. Калі вокліч «Жыве Беларусь» абвесцілі нацысцкім. Гэта замах на асновы беларускай ідэнтычнасці. Беларускай ідэнтычнасці. Мы падтрымліваем тых, хто думае пра свабодную Беларусь. Тых, хто функцыянуе ў Польшчы ці ў іншых дзяржавах. Хто мусіў пакінуць сваю краіну ў апошнія месяцы ці гады. Яны заўсёды змогуць разлічваць на падтрымку Польшчы, бо мы выдатна ведаем, якая цана свабоды. У нас ёсць свой досвед выхаду са сферы дамінацыі Масквы. І мы ведаем, што гэтая цана часам бывае вельмі высокай. А яшчэ ў нас ёсць свайго роду абавязанні падтрымліваць такія асяродкі. Вайна ва ўкраіне прыярытэт. Хоць барацьба дэмакратычных сілаў у Беларусі з'яўляецца часткай гэтай вайны. Беларуская палітыка фруструе ўсіх нас. Але цяпер у нас значна больш сур'ёзная і горшая сітуацыя на ўсходзе. Я ведаю, што такое Белсат, і лічу яго выдатнай ідэяй. Голас свабодных медыяў на тэрыторыі, ахопленай дыктатурай, можа мець каласальны ўплыў. Bielsat. Telewizja wolnych Białorusinów. Wystartowali 15 lat temu. Белсат, тэлевізія свабодных беларусаў, пачаў працу 15 гадоў таму. Ён меў расказаць праўду пра падзеі ў Беларусі, падтрымаць культуру, гісторыю і беларускую мову. Я гляджу на яго сёння і ганаруся тым, што змог дапамагчы запусціць яго. Моладзь з Беларусі і Польшчы, поўная запалу. Я помню нашы семінары і доўгія гадзіны навучання ў гэтак званым моргу. Як ласкава яны называлі свой першы ньюзрум. Аліна, Вольга, Аляксей, Дзіма, Люда, Аляксей, яшчэ адзін Аляксей, яшчэ адзін Аляксей, Сяргей, Янак, Цезары, Януш. Яны стваралі першы ньюзрум Белсату. Тады, ў 2007 годзе, у Беларусі было ўжо вельмі дрэнна. Краіну ахапіў змрок дыктатуры і рабства. І ніхто не ведаў, што там адбываецца. А цяпер там яшчэ горш. Толькі сёння ўсё гэта бачыць і распавядае адзіная, апошняя свабодная беларуская тэлевізія. Не зважаючы на жудасныя рэпрэсіі, якія давялося вытрываць. Яны паўсюль. Іхная аўдыторыя можа бачыць усё. Яны могуць убачыць праўду. На первый взгляд, украинская армия. Белсат. Миссия «Свобода». Я хочу рассказать вам про людей Белсату, про ихную борьбу, страх, сумневы и рашучесть. Такие истории уже не здараюцца ў ваших краінах. І ў маёй. Але сёння моя краіна падтрымлівае ўсіх тых, хто змагаецца супраць таго, што называецца «рускі мір». Гісторыі гэтых людзей часта вельмі трагічныя. Навошта я вам гэта расказваю? Бо гэта важна. А я хочу памагчы. І хачу, каб таксама памаглі вы. Сёння вялікі дзень для Белсату. Каманда чакала гэтага радаснага моманту 2 гады. Зараз сюды ўвойдзе Дар'я, журналістка. Яе асудзілі за асвятленне пратэстаў у Менску на 2 гады зняволі. Разам з ёй у турму трапіла ейная калега Кацярына. Пазней Кацярыне прысудзілі яшчэ 8 гадоў. Дар'я прыехала з Менску ў Варшаву сёння. Мне тяжко казаць, опять. Все, зноў.
Я просто хочу сказати дякую велике всім, що ви підтримуєте. І зараз ось за це ось дякую велике. Все, я не можу більше нічого казати. Дякую. У меня слезы льются. Я просто увидела плакат, там, где я с Катей. Ой. Ну, я понимаю, что я здесь, а она там. И вот, ну, просто я когда думаю о Кате или вижу ее где-то на фотографиях, слышу о ней, ну, у меня сразу вот такое состояние. Я не могу это держать. Ну, у меня не получается. Ну, просто мы здесь должны были быть вдвоем. Коли Даша вийшла з колонії, ми з нею одразу зв'язалися. Яна вирішила з'їжджати. Я її зустрікав на Варшаві Заходній. В 5:50 мусив приїхати автобус. Він спізнився кілька годин. Ось, і ми з Наташею, з моєю жінкою, чекали її. Потім Наташа поїхала на працю, я ще залишився чекати. Нарешті приїхав автобус. Ну що, ми просто обнялися і стояли довго обнявшися. Ось. Бо перед гэтым апошні раз я її бачив у суді у клетці. Найперш тих, хто знайомий особистий. Калі забралі Катю і Дашу, мне было вельмі страшна, таму што я адчувала, што іх жыццю, што іх стану, здароўю ёсць пагроза. Они адразу атрымалі 2. Яны атрымалі аднолькавую тэрмін. А ўжо перад самым выхадам, калі гэты тэрмін скончыўся, падыходзіў да сканчэння, Каці дакінулі яшчэ 8. Даша выйшла, а Катя нет. Дар'я і Кацярына. Дзве маладыя дзяўчыны. У лістападзе 2020 года беларуская міліцыя жорстка разагнала чарговую дэманстрацыю. Людзі выйшлі на пратэст пасля забойства міліцыяй Рамана Бандарэнка. Ён быў звычайным грамадзянінам, пратэставаў супраць сфальсіфікаваных выбараў. Тады дзяўчаты вялі для Белсату жывую трансляцыю. Іх арыштавалі. Я сказала Даше, што я яе чакала кожны месяц. Я Даше сказала, что она великая молодец, что я ей ганаруся, и что я ей весь этот час писала листы, но это как бы было бессенсовно, потому что в этих листах проходит великая цензура, и ты не можешь написать то, что ты хочешь, а даже те листы, которые проходят про цензуру, просто там такие ни об чем, от меня, от моего имени их все равно не будут ее передавать. Я, когда села в автобус уже конкретно, ну, я понимала, что меня немного трясет. Потому что вот этот страх, я целый день чистила телефон, чтобы проверить, нет ли там ничего запрещенного. Удалить. И я села в автобус, и я снова залезла в телефон, и снова все начала проверять. И я ехала и думала только о том, что, ну, я надеюсь, что меня пропустят, а не высадят, и потом за мной кто-нибудь приедет и заберет назад. Я там встретила таких людей потрясающих. Я просто жду, вот когда они выйдут. Там очень много людей таких. Тоня, Маша, Алина, Яна, еще одна Яна, Оля, Алана, Маша, Света, Соня. София, Оля, Настя. Маме было сложно меня отпустить,
Но она сама сказала, тебе здесь нечего делать. Мы маем еще вырок 8 годов для Кати Андреевой Бахваловой и для Ирины Славниковой 5 годов. Это абсолютное варварство, коли коллегам только за виконання своих просто професійних обов'язків дають такі терміни, як «зазабойство». Это наши коллежанки, они пошли по редакційним заданням, а їх посадили у тюрму молодих дівчин. Это был удар. Катя ў маім успрыняцці была папросту такой сімпатычнай, сціплай, звычайнай дзяўчынай. Яна аказалася такой цвёрдай цягам гэтых амаль 2 гадоў. Доўгі час на яе неверагодна ціснулі, каб яна напісала памілаванне на імя Лукашенка. Яе цкавалі, практычна ўсе ад начальніка змены да турэмнага псіхолага. Настоявалі, каб яна напісала заяву на імя Лукашэнкі аб памілаванні. Яна тая заявы не напісала. Цяпер у нас у турме 9 асобаў. Яны альбо сядзяць пасля вынясення прысуду, альбо яшчэ пад следствам. У выпадку тых, хто пад следствам, мы часта не прызнаемся, што яны нашыя. Каб на іх не павесілі яшчэ больш. Гэта пераўзыходзіць усё, што я калісь сабе ўяўляла. Тое, што Ірына, наша колішняя прадстаўніца ў Менску, сядзіць з прысудам у 5 гадоў. Катя, наша адважная, з 8-гадовым прысудам. Ёсць яшчэ некалькі калег, якія дасюль застаюцца пад следствам да судовых працэсаў. Мы, журналісты тэлевізіі «Белсат», звяртаемся ў Еўракамісію з петыцыяй пра ўвядзенне персанальных санкцый на ўсіх чыноўнікаў і супрацоўнікаў служб, судовай і пенітэнцыярнай сістэм, якія маюць дачыненне да пераследу незалежных медыяў у Беларусі. Радыкальнае пагаршэнне адбылося пасля сфальсіфікаваных у 2020 годзе прэзідэнцкіх выбараў, калі ўлады фактычна зліквідавалі апошнія незалежныя медыі, а супраць іхных супрацоўнікаў пачалі нечуваную ў сваім размаху кампанію рэпрэсій. Таких людей беларуская хунта, бо гэта нават не рэжым, гэта хунта, гэта людзі, якія утрымліваюць уладу сілай пасля ганебна прайграных выбараў. Таких менавіта людзей альбо садзяць за краты, альбо выплёвваюць из краіны, выштурхоўваюць, валіце адтуль, няма чалавека, няма праблемы. Мы все хотели, я, команда наша, побудовать альтернативное телебачення для белорусов, незалежное телебачення, где было б место для всего, и для информации, для культуры, для истории белорусской, и передусім для белорусской мовы. Белорусская мова, по-перше, это наша история, это наша идентичность. Когда мы починали вещать, то у белорусских телеканалах державных самой мовы белорусской было от 7 до 10%. Решта это была русская мова. Тому для нас было вельми важно, ідейно так само, говорить белорусам про сапраўдную Беларусь на родной мове, которую Лукашенко знищає усе свои годы існування, по загаде русских знищає все, что звязано с белорусскостью. Свободу журналистам! Свободу журналистам! Свободу журналистам! Мы просім Еўракамісію аказаць ціск на беларускі рэжым, каб вызваліць гэтых людзей як мага хутчэй. Ад імя камісіі я дзякую вам за гэтую петыцыю. Мы зоймемся ёй, як мы звычайна гэта робім. Яна мае вялікае значэнне. Вялікі дзякуй. Дзякуй. Мы, як Белсат, прывыклі да рэпрэсій. Заўсёды кагось затрымлівалі. Я ўжо не кажу пра штрафы. Дзясяткі тысяч долараў. Я нават пажартавала калісь, што гэта падатак на свабоднае слова, які спаганяе Лукашенка. Суровасць рэжыму падзеі пераўзыходзяць тое, што я калі-небудзь бачыла. Тады не было думак, што вось мы дажывем до такого азвярэння этого режима, што дойдзе до таких страшных турэмных выракаў, дойдзе до таго, што Белсат прызнаюць экстрэмісцкім каналам, а нас прызналі першым сярод сродкаў масавой інфармацыі экстрэмісцкім каналам. Нашы людзі першыя, нашы дзяўчыны першыя пашлі ў турму сядзець. Кіра не хотела выезжать, некоторых людей не змусишь. Некоторые сказали, что нет, мы не выйдем, лепш турма, чем эмиграция. И, Ира есть таким человеком, которая решила застаться, но и на жаль.
Мы неяк усіх разам палічылі, і выйшла, што за 1,5 года эвакуавалі не менш як 100 асобаў. Белорусская ассоциация журналистов, наша незалежная, подае, она так само в эмиграции теперь, конечно, подае, что за апошні год выехала з Беларусі каля 400 журналістаў. Все, што было ў Беларусі незалежнае, закрытае. Тутбай, наша Ніва, все забаронена. На сённяшні дзень мы маем каля 30, больш чым 30 журналістаў, которые ў турме. Маюць уже выракі, некаторыя чакаюць на суды. 2022 год мы маем 1500 палітзняволеных у краіне ў цэнтры Европы. Дзе такое было апошні раз? Я лічу, што ўзровень рэпрэсій звязаны з ягоным страхам. Дастаткова было ўбачыць, як ён лётаў з калашом, калі падыходзілі людзі. Ён сапраўды заўважыў, што людзей так шмат, што яны маглі накрыць яго шапкамі разам з ягоным амапам. Ягоная ўлада вісела на валаску, і ён гэта бачыў. Таму ён вырашыў усімі даступнымі сродкамі гэта задушыць і зрабіць усё, каб затаптаць у зямлю. Усё гэта пачалося яшчэ ў 19-м годзе, я б сказала. Нават у 17-м. Тады ў Беларусі выйшаў гэтак званы ўказ аб дармаедах, беспрацоўных. Лукашэнку прыйшла ў галаву геніяльная ідэя абкласці падаткам беспрацоўных. Лукашенко думаў, што ўсе яны недзе працуюць, можа ў Расіі, можа ў Польшчы. Таму яны могуць заплаціць тыя грошы, якія яны нібыта крадуць у дзяржаву. Выявілася, што сапраўдных беспрацоўных у Беларусі нямала, а ён пра гэта не ведае. Ён не ведае, што пазакрывалі фабрыкі, што людзі ледзь зводзяць канцы з канцамі і таму ў роспачы выйшлі на вуліцы. Яны выходзілі ў малых гарадах, у Рэчыцы пад Гомелем, у Пінску. Практычна па ўсёй Беларусі пачаліся пратэсты. Тады, дарэчы, Каця Андрэева, якую прысудзілі да 8 гадоў, упершыню асвятляла тыя пратэсты ў жывым эфіры. І мы літаральна ў рэальным часе глядзелі, як расце наша аўдыторыя. Раптам людзі заўважылі, што мы паказваем рэальныя рэчы. Таксама наш YouTube пачаў расці, узляцеў. Другім важным момантам стаў 19-ы год. У Вільні эксгумавалі парэшткі студзеньскіх паўстанцаў. Сярод іх нацыянальнага героя Беларусі Вінцэнта Канстанціна Каліноўскага, польскага паўстанца Жыгімонта Серакоўскага ды іхных паплечнікаў, чые целы пасля пакарання расейцы пахавалі, як выявілася, на схілах замкавай гары. І адбылося ўрачыстае перапахаванне з удзелам польскіх і літоўскіх прэзідэнтаў. Нешта неверагоднае, бо на чале гэтага вельмі ўрачыстага пахавання супольных герояў Рэчы Паспалітай ішлі прэзідэнты Польшчы і Літвы. З аднаго боку ішлі польскія жаўнеры, з другога літоўскія жаўнеры, а за труной ішла грамада беларусаў. Майго намесніка абсалютна паглынула ідэя, што мы мусім паказаць гэтую падзею цалкам. Я зразумела, чаму мы яе паказваем. Раптам выявілася, каму гэта сапраўды трэба. Мы заўважылі, што наша аўдыторыя расце. Яна падвоілася за вясну. Да выбараў у нас падвоілася колькасць падпісчыкаў і гледачоў на YouTube. Як маніпуляваць лічбамі, каб схаваць рэальныя маштабы эпідэміі? Самы важны момант гэта пачатак 2020 года. Это ковід, гэта потым выбарчая кампанія, пратэсты і агромная хваля рэпрэсій рэжыма супраць уласнага народа. Беларускія дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі не прызнавалі існаванне ковіду. Сам Лукашенко неаднаразова смяяўся з людзей, якія памерлі. Допустим, наколькі я памятаю, памёр у Гомелі чалавек з універсітэту, по-моему. Дык Лукашенко сказаў, што ён быў занадта тоўсты, трэба было спортам займацца. Альбо хтосьці яшчэ памёр занадта стары. Ён проста адкрыта смяяўся з гэтага і казаў, што ніякага ковіда няма. Вот паглядзіце, дзе тут вы бачыце ў паветры ковід. А людзі пачалі масава паміраць. Масава паміраць. Улада ніяк не рэагавала на гэта. Не было ніякіх ні лекаў, ніякіх спецыяльных аддзелаў там у шпіталях. І людзі пачалі масава таксама пісаць. І мы зразумелі, што мы павінны надаваць гэтаму вельмі шмат увагі. Таму што гэта паказвае праўдзівы твар
этого режима. Што ім напляваць? Гэта збірала вялікую колькасць праглядаў, вялізную колькасць рэакцый. Людзі нам пісалі, дасылалі здымкі, дасылалі відэо. Гэта быў пачатак такога абуджэння людзей. Потым людзі разумелі, што ўлада абсалютна плюе на іх і пачалі гучна выказваць пратэсты. Алeks był wydawcą pierwszego Алесь programu. выдаваў першую навінавую праграму 15 гадоў таму. Мы рыхтавалі яе разам. Яна працягвалася ўсяго 3 хвіліны. Сёння ён вядзе адно з найлепшых сатырычных шоу на канале. Был одним з першых, кого прокуратуру выкликали за супрацу з замежними медіями. Ну і після Белсат. Так написав мені колега. Что сделала у Флеша, читал... Чому я взявся за сатиричну програму? Тому що ще як активіст опозиції я зауважив от эту рису чоловіка, який живе у диктатурі. Многі люди, коли не бачать вийстя з ситуації, і не розуміють, що вокруг диктатура, як це все працює, що йдуть репресії, ще щось, яны не хочуць гэтага, яны просто у іх узнікае ступор, яны не читаюць навінаў, яны не хочуць гэтага ведаць просто-напросто. І вось гэта сатырычная форма дазваляе ім, яны просто гэта пішуць у каментарыях у Ютубе, што вось менавіта ў такой форме яны яшчэ здольныя паглядзець на нешта. В прынцыпе, гэта цяжка, часамі бывалі хвіліны, калі я плакаў над сцэнарыем і казаў, што давайте на гэтым тыдні просто гэта не рабіць. Але браў сябе ў рукі і далей працягваў. Ужо некалькі год знаходжуся ў Варшаве. Калі б я не знаходзіўся ў Варшаве, я думаю, што даўно б знаходзіўся ў турме. Парадаксальна, але з Варшавы магу рабіць значна больш для уласнай радзімы, чым калі-кольвік я рабіў. Зміцер на Белсаце з самага пачатку, 15 гадоў. Сёння ён арганізуе дапамогу людзям, якія былі вымушаныя бегчы з Беларусі. В 2010-м найбольш мне запомнілася гэтая карцінка, то як міліцыянты просто збівалі людзей просто як попало. Абсолютно з такою жорсткасцю, абсолютно бессенсовно, ніхто ім асабліва не супраціўляўся там. Це перший раз, коли я стикнувся з такими масовими гвалтами, массовыми таким гвалтом з боку міліції, спецслужбаў. Калі мне было гадоў 16-17, я вучыўся ў школе маладога журналіста, я чытаў нейкі падручнік па журналістыцы, і там было на самом пачатку напісана, што журналістыка адна з самых небяспечных прафесій, што столькі-то ў год забіваюць журналістаў, столькі-то ў год сажаюць, і мне гэта падавалася вельмі чымсьці такім адлеглым, чымсьці, это не пра нас, это не пра наш рэгіён, это не пра нашы часы, ўсё змяняецца. А потым я зразумеў, што гэта пра нас. Я думаў, што пойдзе па ўкраінскім сцэнарыю у тым сэнсе, што людзі зробяць свой майдан. Я зразумеў, што я не магу прапусціць гэты момант не толькі ў плане гістарычным, але ў плане тым, што там мае людзі, там мае журналісты і аператары. Я мушу быць як кіраўнік разам з імі. Мы з жонкай селі ў машыну на польскіх номерах, паехалі ў Менск на 3-й дзень. Но з гэтым мне 1,5 дні мне хапіла, каб я зразумеў, што ніякага майдану не будзе в тым сэнсе, што не будуць людзі захопліваць будынкі, не будуць людзі захопліваць нейкія плошчы і даваць нейкі жорсткі адпор у міліцыянтам у масавым сэнсе. Бо адпор давалі. Калі разграмілі нашу студыю ў Менску, і ўжо тады я з'язджаў, і я тады зразумеў, што я з'язджаю надоўга. Алесь пакінуў Беларусь амаль 2 гады таму. Ён на Белсаце таксама з самага пачатку. Ён прабаваў сябе як журналіст, пазней як аператар. Мы здымалі пра музей Чэслава Немана. І яны прыцягнулі ўсіх людзей на гэты суд, которых мы бралі інтэрв'ю. Яны хацелі, каб яны сказалі, што так, гэтыя людзі здымалі, што вот гэта мы, так, і гэта яны. Усе гэтыя дзяды, которые прыехалі туды, яны аказаліся старымі партызанамі. Яны сказалі, мы не пазнаем гэтых людзей.
За журналістську діяльність перший суд мене судили за самоуправство. То бок самоуправство, это нібито я уклав, взяв в свої руки. Нібито я би прийшов, наприклад, на кухню і почав би там смажити рибу, і мені б сказали, ти самоуправець, у тебе ж нема там поварської едукації. Ось, і тоді я судили. А так, я не ведаю, раз 15, 20, я не пам'ятаю, це конкретно тільки за здимки. Ні, 20 навряд, десь каля 15-17 разів у мене були суди. А скончилося гэта все напрыканцы 20-х, пачатку 21-х, калі ўжо немагчыма было здымаць зусім. Калі ўжо просто людзі ў Мінску выходзілі на вуліцы толькі з камеры, каб запісаць апытанку, іх хапалі і садзілі на суткі. Калі ўжо было зразумела, што просто немагчыма працаваць. Аліна. Пра ейную гісторыю я даведаўся нядаўна. Яна працавала ў Магілёве. Я вучылася ў Магілёве, ў Магілёўскім дзяржаўным універсітэце на журналіста. І так сталася, што на 5-м курсе мяне затрымалі на мітынгу. Гэта быў 2010 год. Там праходзілі выбары прэзідэнта. Адбылася фальсіфікацыя вынікаў гэтых выбараў. Вельмі шмат людзей з усёй Беларусі прыехалі ў Менск. Я там таксама была. Мяне затрымалі і пасадзілі на 10 сотняў. Пасля гэтага меня хацелі адлічыць з універсітэта. Мне сказалі в універсітэце, што на мне чорная пляма, што я не змагу нікуды уладкавацца журналістам. Гэтыя рэпрэсіі былі ўвесь час, што я працавала на Белсаце. Увесь. Меня пастаянна шукала эта міліцыя, прыязджала да мяне дадому, да бацькоў. Яны апытвалі герояў, которых мы здымалі для сваіх рэпартажаў, для Белсата. То было в лютым 2021 года. Менавіта в гэты дзень они прыйшлі і забралі у меня дома не просто всю тэхніку, яны забралі просто все. На меня ж завялі 13 адміністрацыйных спраў за супрацу з Белсатом. Я сходила на один суд, паспрабавала с адвокатом доказать, что я нічога не парушила, что это справа палітычная, матываваная. Доказаў маёй вины ні ў чым няма. І тым не менш, суд меня судзіў. Мяне наперадзе яшчэ чакала таких 12 судов. І я сябе адчувала вельмі ў ганебным стане, в таким оплёваным, что вот я, вот правда, вот факты. У них нет ни одного факта супраць мяне, что этот суд цалкам куплены, это просто телефонное право, но я не могу нічога доказать, просто не могу нічога доказать. И я вырашила эти 12 судов не ходить. Я доказала, что я нічога не парушаю, я нічога дрэннага не раблю, но при гэтым меня пераследуют. Некаторыя мои коллеги с незалежных СМИ не верили ў гэта. Яны казалі, раз тебя пераследуют, значит, ты нешта робишь. Они не могут пераследовать тебя просто так. И теперь яны все сидят в турме, потому что они верили, что просто так у нас никого не пераследуют. На его, перекрыть немного вот здесь. И мы все чекали, что ситуация не может так закрутиться моцно. Мы все чекали, что, все, на этом уже спынется репрессии, и мы все вернемся на Беларусь. У нас там семья, у нас там, все жыццё. И только праз 7 месяцаў, калі я тут уже прожила ў Польше 7 месяцаў, я зразумела, что можно забыть про это. Пазнаёмцеся з Александром. Ён працаваў з Кацярынай Андрэевай. Помніце? Кацярыну асудзілі на 8 гадоў турмы. Саша – аператор. Цяпер ён часта ездзіць на вайну ва Ўкраіну. Мой бацька украінец, ён паходзіць з Украіны, і я рос з нейкай вельмі вялікай любов'ю, павагай для гэтай краіны. У мяне не было адчування, што гэта нешта чужое. Гэта заўсёды было маё. І для мяне гэта была не закрытая, не скончаная гісторыя, і яна і зараз не скончаная. Я просто ўжо разумею, што калі я ўпісаўся ў гэты шлях, калі я вялікую частку свайго жыцця аддаў свайго прафесійнага жыцця аддаў Украіне, то я мушу прайсці гэтую гісторыю разам з ёй далей і спадзяюся да перамогі. Мы працавалі і ў Чарнігаўшчыне пасля таго, як адтуль сышлі расійскія войскі. Працавалі ў Кіевскай вобласці, безумоўна, як толькі стала магчыма. У першы ж дзень, па-мойму, пасля таго, як вызвалілі Ірпінь, мы паехалі туды, зрабілі здымкі. Былі ў
ў Адзесе, былі ў Нікалаеўскай вобласці, былі вельмі шмат часу правялі ў Харкаўскай вобласці, былі ў Запорожскай вобласці, працавалі і на Донбасе, то бок літаральна на лініі сутыкнення, вось горад Бахмуза, які і зараз працягваюцца баі. Оборона украинской армии. На Белсат я патрапіў адразу пасля турмы, фактычна. 10 гадоў я адпрацаваў Менску аператарам. Усе стрымы фактычна мы рабілі з Кацяй, як бы мы працавалі разам яшчэ з 2017 года, можа і раней. Аднойчы, нават не аднойчы, нас нават і затрымлівалі не раз разам. Скажите, а чому нас затримлюють? Можна довідатися? Выключайте камеру, микрофон. Виключаємо, так? Угу. А оператор мой? Документы ваши, пожалуйста. Девушка. 2010 год, плошча, таксама прэзідэнцкія выбары. Упершыню я чуў страх за сваё жыццё. Нас павалілі ў снег, нешта прыставілі да патыліцы з крікамі не падымаць галаву. Было адчуванне, што сапраўды зараз нас проста вось у патыліцу прыстрэляць. Выключ камеру, блядь! Зноў вітаем наших гледачоў на плошчы пераменаў, дзе проста цяпер сабраліся некалькі тысяч чалавек, каб ушанаваць памяць Романа Бондарэнкі. Мы пагаворым з тымі, хто прыйшоў на сённяшнюю акцыю. Я мусіў працаваць у той час, калі быў гэты стрым з плошчы пераменаў, дзе затрымалі ў выніку Кацю і Дашу, але ў той час я якраз сканчваў ковідны каранцін і мусіў яшчэ некалькі дзён прабыць дома. Я сачыў за стрымам, просто не было ўжо сумневаў, што за дзяўчынамі палююць, там гэтыя дроны, якія шукалі проста ў вокнах, што ёсць вось нейкія, там, не ведаю, аддзелы ці асобныя супрацоўнікі, задача якіх зрываць стрымы, задача якіх шукаць журналістаў. Я пабачыў, што дзяўчыны фактычна скончылі стрым, і я даведаўся ад калегаў, што яны яшчэ застаюцца, і я зразумеў, што гэта будзе затрыманне. Мы вели этот прямой эфир с 15 этажа. И когда мы уже закончили, к нам пришли. И мы понимали, что мы никак не уйдем оттуда. Они нам сказали, что мы организовывали людей, которые пришли почтить память Романа, что мы координировали их, то есть что я снимала, а Катя давала указания, хотя она просто комментировала, что они делали в тот момент. Я весь суд смеялась, и Катя тоже, потому что мы понимали, что это цирк, это фарс. Мы это осознавали. Дайте попрощаться родственникам, посмотреть на своих. Турэмныя ўмовы гэта тое, пра што людзі не ведаюць. Ведаюць, што Беларусь рэпрэсіўная, таталітарная, але не ведаюць, што там масава катуюць людзей. Что быстро надо, но быстро только спешка нужна при кое-чем другом. Голова не болит. Мягкий только после чего. Так, дайте мне чем-то крепить. Кто мне написала ваши слова? Нас с Катей разделили, и мы не могли просто даже физически пересекаться. Мы видели друг друга и всячески просто глазами, выражением лица, просто каким-то жестом давали понять «держись». Просто губами иногда проговаривали «держись, все будет хорошо». Мы увиделись в клубе, мы ходили на фильм, она первый раз туда пришла. Этот фильм закончился, мы уже начали расходиться, я вижу, она уходит, я останавливаю ее, просто словами. Мне уже было все равно. Я хотела с ней поговорить. Я прошу ее, подойди сюда.
Она понимает, что это опасно. Я ей повторяю свою просьбу: подойди сюда. В итоге мы подошли друг к другу, мы обнялись. И через 2 недели, вот буквально или 1,5, ее увезли. Кацярына Андрэева атрымала найдаўжэйшы тэрмін сярод журналістаў Белсату. 8 гадоў у калоніі строгага рэжыму, асуджаная за тое, што гаварыла праўду. Разумееш, калі улады крыху, так сказать, ачухаліся пасля вот этой моцнай хвалі пратэстаў, калі пазабіралі палітычных актывістаў, частку журналістаў, то взяліся за все сродкі масавай інфармацыі незалежныя. Пачалі абвяшчаць іх экстрэмісцкімі і гэтак далей. І карціна паўсюль была аднолькавая. Практычна пачалося паляванне за нашымі. Людзі ўцякалі, здымалі кватэры іншыя, хаваліся недзе там у вёсках, на хутарах нават некаторыя хаваліся. Людзі адмаўляліся ад смартфонаў, не карысталіся нідзе смартфонамі толькі там, дзе ёсць Wi-Fi публічнае, дапусцім, на якой-нибудь заправцы ці дзе-нибудь у кафе. Не карысталіся, чтоб нельга было лакалізаваць, дзе яны знаходзяцца. Ужывалі прымітыўныя старыя Nokia, такія тэлефоны, чтобы нельга было іх высачыць. Просто стало ясно, что не сёння, так заўтра па цябе прыйдуць. Калі пачаліся арышты, прыходзілі да людзей дадому, некаторыя выскаквалі праз вокны, увогуле у тым, у чым былі. Некаторыя праходзілі праз зялёную мяжу у бок Украіны, то есть праз балоты, праз рэкі, па пояс у вадзе. И прилетали сюда, приезжали просто без ничего, только с одним пашпортом. Лукашенко разбіў усе структуры. І, вядома, цалкам разбурыў наш Белсат. Але я магу сказаць адно, што Белсат быў вельмі прадбачліва створаны. Przewidująco założony, to znaczy... З самага пачатку мы былі перакананыя, што ён мусіць вытрываць тамтэйшыя рэпрэсіі. Што трэба стварыць такую інфраструктуру, каб яе нельга было знішчыць. Że on nie będzie do zniszczenia. У нас были здымачныя групы ва ўсіх вялікіх гарадах Беларусі, а нават у сярэдніх гарадах Беларусі. Канешне, зараз пераважная большасць гэтых людзей выехала. Таму, канешне, мы палягаем на здымках, якія робяць людзі часта, якія яшчэ не баяцца, тому што это таксама, калі ў цябе ў тэлефоне знойдуць такія здымкі, таксама ты можаш пайсці ў турму. Мы маем частку людзей яшчэ ў Беларусі, але яны вельмі моцна у падполлі працуюць. Мы ведзем сацыяльныя сеткі па-руску, па-беларуску, па-украінску, па-польску, па-ангельску. То есть на всех этих мовах. Мы есть на Фейсбуку, мы есть ВКонтакте, мы есть на Ютубе, мы есть на Инстаграме, на всех этих платформах, которые тяжко забараніць. То у нас працуюць не толькі беларусы, а, конечно, палякі, шмат украінцаў, расейцаў цяпер. Ёсць нават казах з Казахстана. І гэта дае нам магчымасць глядзець на падзеі ў гэтых краінах, ну, скажем так, профессийно. За сегодня, только за сегодня, в течение сегодняшнего дня, 28 ракет Россия выпустила по территории Украины. И, кажется, у нас наладилась связь с Еленой. Елена, тебе слово. Александра Расейка приехала з Москвы. У Варшаве яна ўжо год. У яе свая гісторыя. Уехала я из России в самом начале 2021 года, в самом начале февраля. Я работала продюсером на Навальный Лайв, то есть это некоторое его такое медиа, интернет-медиа, поскольку нигде больше оно не могло существовать. Я отвечала полностью за команду видеопродакшена и за конечный результат. Ко мне просто в 4 часа ночи пришли домой полицейские в какой-то момент под каким-то глупым предлогом, что типа соседи жалуются на шум, при том, что было 4 часа ночи. Я была, очевидно, только что из постели в пижаме. Меня доставили в участок. Я поняла мало, что меня будут там держать до суда. И в суде просто мне очень сильно повезло, потому что там не хватило одной буквально бумажки для того, чтобы меня там осудить на энное количество суток. Мое дело просто перенесли, отложили на другой день рассмотрения. Через 2 дня после этого я уехала, я просто собрала вещи и уехала из России. Все по классике, как это делают белорусы, как это делают все. Ты приезжаешь в аэропорт, сдаешь тест ПЦР. После того, как ты получаешь результат, ты покупаешь за наличный билет на ближайший рейс и улетаешь.
всякий случай лучше спросить. Абстрагуешь от... Спасибо, что спросил, спустя Богу. Ты думаешь, ладно, это всего там на пару месяцев, сейчас все утихнет, все уляжется, я смогу вернуться. Тут стало понятно, что как бы нет, домой я уже не вернусь. У меня было странное ощущение, что ты как бы, тебя твоя страна проживала и выплюнула, ты не можешь туда вернуться, но при этом ты продолжаешь следить за ее жизнью. А потом случилась война. Нагадаю, што сёння памежнікі Украіны афіцыйна заявілі, што з тэрыторыі Беларусі таксама ўвайшлі войскі агрэсара. І менавіта з тэрыторыі Беларусі таксама была здзейсненая агрэсія. Амерыканскі тэлеканал CNN нават паказаў відэа, як з беларускага боку мяжы ўходзяць танкі на тэрыторыю Украіны. Гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя, такога ніколі не здаралася, і гэта проста сапраўдная катастрофа, ад якой невядома яшчэ, як будзе адмывацца Беларусь у будучыні. Ты уже видел сообщение, типа, Беларусь агрессор? Яшчэ. Сёння Россия напала на Украину. Путин пачаў войну з Украиной, з усім дэмакратычным светом. Я проснулась в 5 часов утра от звонка коллеги, который мне сказал, что Саша, началась война. Я не поверила. Я говорю, в смысле война? Ну, такого не может быть. Он говорит, просто быстро иди в душ, зайди в ленту Телеграма, посмотри новости и будь на работе так скоро, как ты можешь. Я захожу в душ, я сажусь под душ, течет вода, я держу в руках телефон, я начинаю листать ленту, я вижу ракетные удары по Киеву, и у меня случается истерика. Я не могу в этот момент поверить, что это происходит, я не могу поверить, что это правда. Я начинаю кричать, рыдать. Ну, то есть ощущение, что рухнул мир, рухнул окончательно. Тетяна жила ў Киеве. У Варшаву яна прыехала з дзецьмі на пачатку сакавіка разам з хваляй людзей, якія ратаваліся ад вайны. Яна няшмат ведала пра тое, што адбываецца ў Беларусі сёння, як і ўсе мы. Для мяне было дзікім, што ў 21 стагоддзі адбываецца катаванне людзей на вуліцах Беларусі. А ў нас пра гэта вобмаль інфармацыі. Гэтак паўстала праграма «Бязвіз». Галоўная ідэя паказаць, да чаго прыводзіць акупацыя і рускі мір. Для мяне гэта было шокам, што ў 21 стагоддзі можна змусіць людзей так моцна баяцца і так іх задушыць. Першы «Бязвіз» я пачала з прэтэнзій. Чаму вы нічога не робіце? І калі мы пачалі разбірацца ў кожнай тэме, нават самай будзённай, я пачала разумець, колькі людзей там душылі, забівалі, расстрэльвалі і вывозілі. Толькі тады я зразумела розніцу. Не адразу. Зноў жа, я хачу падкрэсліць, што я ўсё жыццё працавала ў інфармацыі. Гэта моя праца. Але ўсяго я не ведала. Мы нават паказваем адрозненні, элементарныя. Напрыклад, як развіваецца наша адукацыя, як нашы дыпломы ўжо прызнаюць. І іхная адукацыя, дзе дзіця ідзе ў першы клас і гаворыць па-беларуску, то ў дакументах пішуць, што ён разумова адсталы. Для мяне шокам стала тое, як ты кажаш, што ў кожнага тут свая гісторыя. Цяпер, падчас вайны, я прабую крыху валанцёрыць, шукаю, наладжваю кантакты, штось перадаю, штось купляю. І я для сябе зразумела, што калі я хачу звязацца з кімсьці з Украіны,
Мы ўжываем пазыўныя. Напрыклад, ты кажаш, ёсць лекі, трэба перадаць. Тады яны кажуць, звані таму, скажы, што ты, напрыклад, ад явара ці яшчэ кагось. Сёння украінцы камунікуюцца праз пазыўныя. Такая рэальнасць. Мы на вайне, але калі шукаць нешта ў беларусаў, напрыклад, звычайныя побытавыя рэчы, яны кажуць, ёсць добры лекар. Пазвані яму і скажы, што ты ад Міхала, ён са мной сядзеў. Вось так цяпер у Беларусі. Калі я з некім кантактую ці мяне з некім знаёмяць, яны кажуць, гэты сядзеў з гэтым, а той адседзеў тэрмін з тым, а тая выйшла, бо сядзела з той. І ты разумееш, што хтось альбо сядзеў, альбо хтось з ягонай сям'і сядзеў. Ці сядзіце дагэтуль. Я апынулася ў Варшаве на Белсаце праз тое, што Расія пачала паўнамаштабную вайну ва ўкраіне. Я страціла жыццё. Там мой муж, бацька маіх дзяцей. Там мой дом, які мы доўга будавалі. 12 гадоў. Там усе мае родныя. Там мае сябры. Там уся мая падтрымка. Там моя зямля, там я пакінула вялікі кавалак сябе, які з мяне вырвалі. Я жыву, але ўва мне вялікая пустэча. Я пакінула там усё. І людзі вакол мяне вельмі важныя для мяне, але дом ёсць дом. Больш за ўсё я баюся, і гэта мой самы вялікі страх. Я вельмі гэтага баюся. Любіць Украіну з эміграцыяй. Я мару вернуться, и я верю, что я вернусь. Я поняла, что как бы, если я что-то и могу сделать вообще, то вот это. Ну, то есть сейчас я буду делать все, что меня попросят, все, что я могу сделать для того, чтобы информировать о том, что происходит. Я понимала, что давление на независимые медиа сейчас будет колоссальное в России. Я понимала, что единственная возможность что-то делать это в Ютубе, пытаться разговаривать с людьми, пытаться что-то доносить. Я очень мало знала там до этого про политзаключенных в Беларуси. Я понимаю, что эти люди, скорее всего, будут сидеть, пока живы эти режимы. Я понимаю, что нет способа, нет никакого способа их вытащить, кроме того, чтобы помочь режиму пасть. И как бы то, чем мы занимаемся, я очень надеюсь, хотя бы отчасти этот момент приближает. То есть я понимаю, что эти люди заложники, их будут держать, чтобы мучить всех, кто остался на свободе. Калі расійскі імперыялізм пераможа, то не будзе нічога. Не будзе не то, што беларускай мовы, Беларусі не будзе. Былі пратэсты і ў нашай камандзе супраць рускай мовы. Таксама былі крытыка з боку беларускіх патрыётаў, што гэта частковая здрада, таму што мы пераходзім на мову ворага. Канешне, было б добра, каб была магчымасць стварыць яшчэ адзін цалкам рускамоўны тэлеканал. Но у Еўропе размовы пра гэта ідуць ад 2014 года. Дагэтуль 8 гадоў нічога не зроблена. На жаль, калі мы бачым, што па дадзеных Ютуба, допустим, нашыя праграмы глядзяць до 50% людзей з России, мы просто абавязаныя даваць ім нешта на русской мове. Так само. Это не тому, что мы хочем, а тому, что мы обязаны просто. Думаю, что в Беларуси братний, так сказать, союзник такие речи говорит. Коли нас столько людей глядять, не маем морального права заставаться в нашей бурбалце. Раней усе надта баяліся. На расійскія праграмы мы нічога не атрымлівалі, папросту нічога, ні ад кога. Мы рабілі гэта за польскія грошы. Цяпер, калі мы размаўляем, я зразумела, што мы ж да нядаўняга часу нават не маглі апісаць тыя грошы, якімі мы падтрымлівалі нашы расійскамоўныя праграмы. Мы не маглі, край Божа, разлічваць ці апісваць іх з замежных сродкаў, ні пры якіх абставінах. Так баяліся Расіі? Так баяліся Расіі. Цяпер нас пераважна фінансуе польскае міністэрства замежных справаў. Дзве галоўныя патрэбы цяпер гэта памяшканні і грошы. Конечно, такая праца вельмі цяжкая. Я упомню, што без пачуцця місіі рабіць доўга ніхто не зможа. Місія — это свабода, сапраўдная свабода і незалежнасць у Беларусі, это вызваленне ўсіх палітвязняў, гэта урэшце тое, каб Беларусь заняла тое месца, которое ёй належыць.
У нас тут і людзі з Украіны працуюць людзі з Расіі, якія таксама фактычна пазбаўленыя свайго дому і не могуць вярнуцца. Для кожнага гэта у нечым асабістая гісторыя, гэта такая місія, можа нават нейкая вендэта з тым рэжымам, які ламае нашы лёсы, ламае лёсы нашых краінаў, і у мяне ёсць адчуванне, што гэтыя людзі не здадуцца. Сёння каманда Белсата — это вельмі вялікая каманда згуртаваных і прафесійных людзей. Можна ганарыцца всеми людзьмі, которые тут ёсць. Як яны робяць сваю справу, якія яны мэты сабе ставяць. Я вельмі удзячна лёсу за тое, што я тут працую і з'яўляюся часткай гэтай каманды. Белсат ужо адыграў велізарную ролю для ўсіх беларусаў. Не толькі інфармацыяй, тым, што мы пастаянна інфармуем. Кожны журналіст, які цяпер сядзіць там за маёй спіной у ньюсруме, любога спытай, людзі робяць тую справу, про якое ім кажа сэрца рабіць. Я ніколі не хаваў, што я працую на Белсаце. Вот міліцыянты, якія будуць глядзець гэту перадачу, яны, напэўна, пацвердзяць мае словы, што я заўсёды, калі мяне судзілі, я казаў так, я здымаў для Белсата. Нас не хотели слухаць на захадзе. Таму Белсат вельмі важны праект, і я лічу самы лепшы праект Польши, які зроблены для Беларусі і ўвогуле на усход от Польши. Когда я приходила сюда, я, конечно, уже в некотором смысле понимала. Ну, то есть я понимала, что на какой позиции стоят люди, которые здесь работают, понимала, что им пришлось потерять. Ну и, в общем, да, чем они пожертвовали для того, чтобы делать то, что они делают. Это люди, которым я доверяю. Наверное, большая часть из этих людей, они скорее мои друзья, чем мои коллеги. Белсат мае стаць голасам беларусаў, якія з'ехалі і гатовыя змагацца і казаць праўду. І гэты голас маюць пачуць. Што для гэтага трэба? Банальна трэба грошы і падтрымка. Цяпер ёсць практычна 3 найбуйнейшыя расійскамоўныя каналы тэлевізійнага тыпу. Гэта Карен Тайм, звязаны са свабодай, з амерыканцамі. Гэта Дождь, які эміграваў і працуе ў Латвіі. І ёсць мы. На мой погляд, цяпер мы лепшыя за расійскі BBC. Так што на тым, што мы робім, засяроджаныя ўсяго некалькі каналаў у свеце. Я дагэтуль лічу, што ў нас занадта мала праглядаў ва ўкраіне. Іх павінна быць больш. Гэта будзе чарговы праект. Цешуся, я рады, што мы падышлі да гэтага моманта, нягледзячы на то, што маса нашых людзей павінна была выехаць, што нашы людзі сядзяць, што мы падышлі дасведчанымі і моцнымі да гэтага моманта, што нас не спыніць. То есть, што б не адбывалася, на экране заўсёды будзе карцінка Белсата і будзе праўда, гаворыцца нашым гледачам, што нас не затрымаць. Раней нас можна было затрымаць, тому што мы не былі такія дасведчаныя, але зараз не. У каго ёсць вочы, хай бачыць. У каго ёсць вушы, хай слухае. Калі Белсат паўстаў 15 гадоў таму, беларускі рэжым прапусціў момант для расправы з гэтым каналам. Сёння станцыя выпускае дзясяткі праграмаў, дасяжных праз спадарожнік і ў сацыяльных сетках. Гэта голас свабодных людзей для свабодных людзей. Ад Варшавы да Ўладзівастока і Цэнтральнай Азіі. Беларускі рэжым ломіць людзям жыцці, саджае, катуе, топча элементарныя правы чалавека. Мы мусім памагчы гэтым людзям, усім магчымым. Гэта наш абавязак. Чаму? Бо яны змагаюцца за свабоду і жыццё, у тым ліку нашае. Змяняць Беларусь маюць самыя беларусы. Ніхто за іх гэтага не зробіць. Белсат мае ствараць супольны балта-чарнаморскі наратыў, адваротны да наратыву рускага міра. У кожным выпадку Белсат важны. Белсат не заклікае да ўзброенага звяржэння Лукашэнкі, але паказвае сітуацыю ў іншым фокусе. Каб людзі маглі выбіраць, то яны хочуць бачыць. Мне здаецца, што праект Белсат заслугоўвае значна большай падтрымкі, чым толькі падтрымка польскай дыпламатыі. Калі нашыя заходнія партнёры хочуць быць паслядоўнымі ў сэнсе вартасцяў, пра якія яны столькі кажуць, свабода медыяў, асноўныя вартасці цывілізаванага, дэмакратычнага свету, то мне здаецца, што паралельнай задачай павінна быць і падтрымка незалежных журналістаў,
незалежных экспертскіх колаў на ўсход ад мяжы еўрапейскага звязу. Тое, што ў апошнія гады ў асноўным польскі бюджэт, польскі ўрад падтрымлівае гэты праект, не павінна выклікаць такой самазадаволенасці недзе на захадзе. Маўляў, калі палякі фінансуюць яго, то гэта можа вызваліць нас ад абавязку. Гэты праект мае настолькі вялікі патэнцыял, што ўсім хопіць месца. Калі толькі партнёры з Брусэлю, Берліна, Парыжа, Стакгольма ці Вашынгтона захочуць падтрымаць яго, безумоўна, магчымасцяў у межах гэтага праекту вельмі шмат. Шчыра, Захад не стварыў салідарнасці. Гэта палякі стварылі салідарнасць. І Захад не можа стварыць беларускай дэмакратычнай апазіцыі. Беларусы могуць гэта зрабіць, калі захочуць. І я думаю, створаць. Аднак ЗША і Захад памаглі салідарнасці, і тая дапамога была важная. Яны памаглі грашыма і надзейнай сувяззю. Таму ёсць рэчы, якія Захад можа зрабіць. Мы мусім паслядоўна пераконваць беларусаў, што яны не забытыя, што ў іх ёсць будучыня. Яна чакае. Тэхналогіі змяніліся, метады змяніліся, але асноўныя прынцыпы не змяніліся, і галоўны прынцып — інфармацыя. Яна дапаможа. Адміністрацыя Байдена бачыць Беларусь менавіта так, як я апісаў. Беларусь не забытая.